Супрацоўнікі ДАІ ў сувязі з пахаладаннем рэкамендуюць вадзіцелям правяраць тэхнічную спраўнасць аўто. Асабліва гэта тычыцца ўладальнікаў машын з дызельным рухавіком. Найбольш негатыўна нізкія тэмпературы ўплываюць на работу акумулятара. Яшчэ адна праблема, якая можа ўплываць на працаздольнасць аўтамабіля пры маразах – замярзанне тэхнічных вадкасцяў. У дальнія паездкі ДАІ рэкамендуе браць з сабой цёплае адзенне, зараджаны мабільны тэлефон, а таксама прадметы, якія дапамогуць у выпадках несправности автомобиля, трос, лопату и проводы. А лишь самым головным застается выполнение правил дорожного руху, правильная оценка умов надворья и дорожного покрытия.